Центр культуры «Витебск» з нагоды завяршэння навучальнага года падрыхтаваў для школьнікаў святочную праграму. На сцэне летняга амфітэатра віцебскія калектывы выступалі для малодшых класаў у канцэрце «Классная гадзіна. Самае класнае лета». Наталья Байнарович раздзяліла святочны настрой са школьнікамі. Беласнежныя ўбранні, гучныя дзіцячыя галасы, пазітыўны летні настрой. Кожны год з пахам вясенніх кветак у амфітэатр збіраюцца хлопчыкі і дзяўчынкі з усіх школ і гімназій горада. Асаблівым і найбольш адказным адыходзячы навучальны год быў для выпускнікоў, якіх ужо на гэтым тыдні чакаюць школьныя экзамены. Будзе што ўспомніць і тым, хто развітваецца з навучальнай установай толькі на лета. У кого какие оценки были, все по-разному. Летом планируем с подругами в лагерь ехать. В общем, большие планы. Оценки хорошие, поеду в санаторий. Я думаю, лето очень будет хорошее. Я, конечно же, хочу отдохнуть от учебы, набраться новых сил на новый учебный год. Но в то же время не хочу и забывать особо про учебу, потому что хочу этим летом у меня в планах прочитать список литературы, чтобы знать, что меня ждет в следующем учебном году, чтобы не подвести ни себя, ни учителей, ни родителей. Гэтае лето хацелася б, каб аставіла самае найлепшае ўражанне ў іх. Адпачынку, добрага настрою, пазітыву, сесці за парты 1 верасня з добрым настроем, поспехаў і ўсяго самага найлепшага. Сабрацца разам на апошнюю класную гадзіну запрасілі арганізатары канцэрта. Праграма, якую прапанавалі віцебскія творчыя калектывы ў амфітэатры, была цікавая, разнастайная і крыху шчымлівая. Выступілі танцавальныя ансамблі «Егаза», «Мазаіка», «Зорка», «Лявоніха». Тэматычныя песні спявалі ўдзельнікі эстраднай студыі «Форум». Атмосфера у амфітэатры неверагодная. Глядзельная зала падпявае, падтанцоўвае рытмам са сцэны. На тварах усмешкі. Завяршыўся навучальны год. Наперадзе ў школьнікаў самае класнае лета. Наталья Байнарович, Кирилл Казберг. Навіны Віцебск.